Вітаю, шановне гаспадарства, у эфире «Новины дня». Анастасія Русецкая. Запрашаю. Даведацца праўду пра тое, як рэжым здзекуецца з беларусаў. Павел Латушка прапанаваў журналістам і праваабаронцам з Еўропы скарыстаць уведзены бязвіз і наведаць Беларусь. Кіраўнік НАУ і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету выказаў спадзеў, што гатовыя на такі крок смельчакі знойдуцца. Приехать и пообщаться с семьями политзаключенных, бывшими политзаключенными, поддержать их, помочь по возможности. Съездить к тюрьмам, как Рестина, посетить могилы убитых режимом Лукашенко мирных протестующих и политзаключенных, почтить память погибших от рук режима людей, съездить в Куропаты. В этом же нет ничего противозаконного, верно? С сённяшняга дня и до конца года у Беларусі дзее бязвізавы рэжым для грамадзянаў 35 краінаў Еўропы. Наведаць нашу краіну без візы можна цягам 30 дзён. 3 краіны Балтыі забаранілі заязджаць на сваю тэрыторыю аўтамабілям з беларускімі нумарамі. Услед за Літвой і Латвіяй такія абмежаванні ўвяла і Эстонія. Выключэнні прадугледжаныя для праезду з гуманітарных меркаванняў і для аўтаў з дыпламатычнымі нумарнымі знакамі. Паводле Міністэрства замежных справаў Эстоніі нагодаю для такой пастановы сталіся санкцыі еўразвязу, прынятыя ў канцы чэрвеня. Цяпер заехаць на машыне з Беларусі ў еўразвяз можна толькі праз Польшчу, але пры умове, што ў аўце едзе ўласнік. Максім Рыжанкоў заявіў, што ў Варшавы не атрымаецца шантажаваць Менск перакрыццём грузавога руху праз мяжу. Міністр замежных справаў Беларусі ў інтэрв'ю тэлеканалу ОНТ выказаў думку, што Польшча падстаўляе ўвесь еўрапейскі звяз і ў выніку будзе вымушаная супрацоўнічаць з уладамі Беларусі. Таксама Рыжанкоў прызнаў, што ў Польшчы ёсць патрабаванні да Беларусі, але ён лічыць іх неабгрунтаванымі. Тым часам афіцыйны прадстаўнік МЗС Польшчы Павел Вронскі заявіў, што для паляпшэння польска-беларускіх адносінаў патрэбны першы рэальны крок з беларускага боку і нагадаў выстаўленыя Менску умовы для нармалізацыі стасункаў. Гэта сканчэнне гібрыднай атакі на мяжы і выдача забойцы польскага жаўнера. Акрамя таго, Варшава чакае вызвалення журналіста Анджэя Пачобута. Пра гатовасць да ўрэгулявання стасункаў з Польшчы на гэтым тыдні казалі і Рыжанкоў, і Лукашенка. Беларускія і кітайскія вайскоўцы звязаныя жалезным сяброўствам. Пра гэта заявіў першы намеснік міністра абароны, начальнік генштабу Павел Муравейка, каментуючы супольныя вучэнні, што праходзяць пад Берасцем. Я удовлетворен уровнем взаимодействия. Актыўная фаза сумеснай антытэрарыстычнай трэніроўкі Беларусі і Кітая, атакуючы «Сокал», праходзіць на палігоне Берасцейскі, недалёка ад польскай і украінскай межаў. Беларускія і кітайскія вайскоўцы сумесна знішчылі лагер умоўнага суперніка, акрамя верталётаў і стралковай зброі, выкарыстоўвалі бронетэхніку, артылерыю і сістэмы залпавага агню «Град». Афіцыйна вучэнні не накіраваныя супраць краінаў НАТО. У Святланы Ціханаўскай змяніўся дарадца ў прававых пытаннях. На змену Крысціне Рыхтар прыйшоў юрыст Лявон Марозаў. Ягоную кандыдатуру прапанавала самая Рыхтар. Марозаву 36 гадоў, ён працаваў у праваабарончых і грамадскіх арганізацыях Беларусі, дзеяў як эксперт у правах чалавека ў Ліване, Зімбабве, Філіпінах і ў краінах Еўразвязу. Рыхтар распавяла выданню «Зеркала», што пакідае пасаду дарадцы з асабістых прычынаў, бо адчувае вялікую стому. Найбліжэйшым часам яна плануе не публічна займацца беларускімі праектамі і адпачыць. Крысціна Рыхтар працавала ў офісе Святланы Ціханаўскай з сярэдзіны 2021 года. Сярод ейных абавязкаў была і каардынацыя працы ў прыцягненні да адказнасці асобаў, датычных да парушэнняў правоў чалавека ў Беларусі. Тэлефонныя махляры працягваюць здзіўляць сваімі вынаходкамі. Чарговую ахвяраю стаў жыхар Пінску. Ён адказаў на званок нібыта міліцыянта з нумару 102 і страціў 10 000 рублёў. Пра гэта паведаміла ўпраўленне ўнутраных справаў Берасцейскага аблвыканкаму. Са словаў 36-гадовага мужчыны, невядомы назваўся ў тэлефонных размовах працаўніком органаў і пераканаў яго пералічыць ашчаджэнні на пэўны рахунак, каб абараніць іх. Толькі правёўшы ў банкамаце ажно 8 транзакцыяў, Пінчук здагадаўся, што званкі былі ад ашуканцаў. Атрымаўшы частку грошай, зламыснікі перасталі выходзіць на сувязь, а маладзён звярнуўся ў міліцыю.
Лукашенко даў новы дэдлайн чыноўнікам, каб зліквідаваць наступствы ўрагану. Гэтым разам да раніцы 19 ліпеня. Пра гэта паведамляе ягоная прэсавая служба. Раней Лукашенко ставіў задачу разабраць завалы і аднавіць працу інфраструктуры да раніцы 16-го. Як бачым, не справіліся. Цягам ночы на Гомельшчыне ўдалося аднавіць электрычнасць у 140 населеных пунктах Гомельшчыны. Яшчэ ў 300 населеных пунктаў аднаўленчыя працы працягваюцца. У Мазыры, паводле мясцовых тэлеграм-каналаў, сёння мусяць цалкам вярнуць водазабеспячэнне. Разбуральныя ўраганы абрынуліся на Беларусь у мінулыя выходныя. Праз стыхію велізарная колькасць населеных пунктаў засталася без электрычнасці і водазабеспячэння. 6 асобаў загінулі. Больш за ўсё пацярпела Гомельская вобласць. На Менск абрынулася моцная залева. Дзясяткі вуліцаў і праспектаў часткова сышлі пад ваду. Гэта спаралізавала працу больш як 40 маршрутаў грамадскага транспарту, а таксама станцыю метро «Парк чалюскінцаў». Не абмінула стыхія і шэраг гандлёвых цэнтраў сталіцы, якія таксама былі падтопленыя. Без каментара. Што ж да летніх рэкордаў у гарачыні, то самую спякотнаю пакуль была субота 13 ліпеня. У Жыткавічах слупкі тэрмометраў паказалі 38,9 градуса. Такой гарачыні не фіксавалі з 1959 года. У Менску ў гэты ж ліпеньскі дзень тэмпература перасягнула 35 градусаў. Такога не назіралася ажно 88 гадоў. Агулам за ліпень у Беларусі былі пабітыя рэкорды ў 9 пунктах назірання. У прэзідэнта США Джо Байдена выявілі каронавірус. Паводле ягонай прэсавай службы, амерыканскі лідар вакцынаваны ад COVID-19 і адчувае толькі лёгкія сімптомы. У Белым доме паведамілі, што прэзідэнт плануе пайсці на самаізаляцыю ў сябе ўдома ў штаце Дэлаўэр. Падчас самаізаляцыі ён працягне выконваць абавязкі кіраўніка дзяржавы ў поўным аб'ёме. Сам Байден пасля атрымання станоўчага тэсту на каронавірус заявіў, што пачуваецца добра. Напярэдадні ў інтэрв'ю Байден прызнаўся, што толькі медычныя паказанні могуць прымусіць яго перагледзець пастанову балатавацца на другі прэзідэнцкі тэрмін. Падтрымаць цікавыя ідэі і праекты. З такой мэтай з'явілася новая беларуская краўдфандынгавая платформа «Гронка». Сервіс распрацавалі ананімныя энтузіясты і тэхнічная каманда Паўла Лібера, стваральніка платформы «Голас» для кантролю вынікаў прэзідэнцкіх выбараў 2020 года і сістэмы галасавання на выбарах у каардынацыйную раду ў 2024. Гронка – гэта прастора, дзе беларусы могуць апублікаваць ідэю і знайсці пад яе фінансаванне. Без пасярэднікаў і складаных заявак, кажуць стваральнікі. Гронка не спаганяе камісіі з аўтараў ды іхных спонсараў, аднак аплатны сервіс, праз які працуе платформа, збірае да 5% пералічэнняў. Для карыстальнікаў з Беларусі прапанаваны асобны сайт. Адрас на вашых экранах. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Для вас працавала Анастасія Русецкая. До сустрэчы заўтра.